Вёска Блівенічы под Брэстам, вядомая тым, што ў 1925 годзе, 100 гадоў таму, у лістападзе месяцы тут нарадзілася будучая знакамітая беларуская пісьменніца Клаўдзія Каліна у дзявоцтве Белявец. Адсюль яе жыццёвы шлях пачаўся. У Брэсце яна скончыла музычную вучэльню, працавала настаўніцай спеву у Брэсце, у Кобрыне, потым у Віцебску. З 1960 года ў Мінску. Менавіта ў Мінску яна сябе праявіла на літаратурнай ніве, выдала некалькі, з дзясятак кніг беларускай дзіцячай літаратуры, такіх як «Хлопчык-пакідайчык», «Забароненая песня», «Маці і сын», «Світанак» і іншыя. Вядомая пісьменніца, але ці чытаюць нашы дзеці творы беларускіх пісьменнікаў дзіцячых? Напэўна, чытаюць, але вельмі мала. Таму рэкамендую знайсці ў бібліятэках і паглядзець, пачытаць нешта з Клаўдзіі Каліны.